Вітаю! Сёння мы з вами чытаем 18 санет Уільяма Шекспіра спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай мове у перакладах Владзіміра Дубоўкі і Тацяны Дзем'янавай. Ну і дадам, што менавіта з 18 санета пачалося маё знаёмства з Уільямам Шекспірам, якое потым ператварылася ў закаханасць і любоў. Поехали. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease has all too short a date. Sometime too hot, the eye of heaven shines, and often is his gold complexion dimmed. And every fair from fair sometime declines by chance or nature's changing course and trend. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou always, nor shall death brag. Thou wanderest in his shade when, in eternal lines to time, thou growest. So long as man can breathe, or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Переклад Владимира Дубовки. Я с летним днем тебе не поравнаю. Милей, вышей ты хороством своим. Суровый ветер крышить кветки мая, и лето борзо котится за им. То с неба в око палит нас затято, то зникне так, что не видать нигде. Прыгожага бывае маловато, где выпадковость наши дни вядзе. Твое ж не зменится николи лето, и смерть не зможа похвалиться тым, что ты, забраны на зусім со свету, знайшоў бессмерцю ў вершы ты моим. Ты будешь жить, аж покуль будут люди, и будут вочы бачить, дыхать груди. Переклад Татьяны Демьяновой. Тебе я пораўнаў бы з летним днем, але ж ты ласкавей прыгажэй. Сваволіць лето ветром и дождем, одни тепла за век твой не даўжэй. Измены ў летнім небе творыць час, то паліць солнце, то ў аблоках спіць, а ўсё, што на зямлі цвіло для нас, под ногі смеццем восенню зляціць. Вось толькі ты не сыдзеш з летам, не звяне кветка дзіўнай мілаты. Яе ўвекавечыць мой санет, нязменную на доўгія гады. І покуль будзе свет яго чытаць, ты той же маладосці будзеш